27 лістапада, серада, актуальныя навіны і размовы цягам бліжэйшай паўгадзіны. Дэлсад Зум і Віталь Бабін у эфіры. Вітаю. Запрашаю гаспадарства разам прааналізаваць тое, што важна для нас усіх. Пуцін ляціць да Лукашэнкі ў госці. Што прыгатаваў гаспадар Крамля перад прыездам у Менск? Расійская армія самая моцная ў свеце, мяркуе беларускі генерал. Скандальныя заявы начальніка генштабу Паўла Муравейкі. Легалізацыя беларусаў за мяжою. Ці стане нашым суайчыннікам прасцей жыць у эміграцыі з прызначэннем новага прадстаўніка ў аб'яднаным пераходным кабінеце? Владимир Путин прыедзе ў Менск 6 снежня. Прэзідэнт Расіі плануе ўзяць удзел у паседжанні найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Паседжанне прымеркаванае да 25годдзя дамовы пра стварэнне саюзнай дзяржавы. Сярод тэмаў заяўлялася абмеркаванне канцэпцыі бяспекі, у тым ліку выкарыстанне ядравай зброі. Лукашенко планаваў гэту сустрэчу днём раней 5 снежня. Мінулы раз Путін быў у Беларусі сёлета ў канцы траўня, неўзабаве пасля прэзідэнцкіх выбараў у Расіі. Таго візіту не анансавалі загадзя. Путін прыляцеў у Беларусь позна ўвечары і правёў ноч у рэзідэнцыі Лукашэнкі. Што адбывалася падчас раптоўнага візіту, невядома. Але, імаверна, галоўнаю тэмаю была вайна ва ўкраіне. Апроч паседжання ў Менску, Лукашенка і Путін да канца года могуць сустрэцца яшчэ двойчы. Ужо заўтра ў Астане пройдзе саміт арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы. Чарговая сустрэча можа быць у канцы снежня у Санкт-Петербурзе, дзе запланаваны нефармальны саміт чальцоў садружнасці незалежных дзяржаваў. З намі на сувязі Вадзім Мажэйка, каардынатар нашай візіі. Вадзім, прывітанне. Прывітанне. Літаральна вось заўтра Путін і Лукашенка сустракаюцца ў Астане падчас саміту АДКБ. Навошта яшчэ праз некалькі дзён патрэбная гэтая сустрэча ў Менску? Візіты Пуціна ў Менск, гэта трэба тут падзяляць. Адна з справах гэта сам факт сустрэчы размовы, якіх сапраўды у Пуціна з Лукашэнкам просьма, это рэгулярныя сустрэчы. І фактычна, я кажу, это фармат вось такіх працоўных планёрак, тут не дзіва, што яны адбываюцца. Але ж мы бачым, што пасля 2020 года тут і блізка няма ніякага парытэта, які звычайна вытрымліваецца ў дыпламатыі, некая ўзаемавага, хто да каго ездзіць. А весь час учи Лукашенко да Путіна, ці на нейкіх міжнародных івентах, як вось на саміце ў Астане. Але Путін амаль не ездзіць у Беларусь, доўгія гады ўвогуле такога візіта не было. І, адпаведна, зараз кожны такі візіт – гэта таксама дэманстрацыя пэўнай падтрымкі для Лукашэнкі. І асабліва зараз гэта для Лукашэнкі будзе важна ў кантэксце вось этой імітацыі выбараў, якая рыхтуецца на пачатак 2020 года. Важна прадэманстраваць, што Путін усё яшчэ Лукашэнкам, яго падтрымлівае, што яны разам, то вось, маўляў, трэці брат прыляцеў у Менск і ўсім чыноўнікам прадэманстраваў, што за спіной Лукашэнкі дагэтуль стаіць Масква і Крэмль. У гэтым сэнсе так это паказвае тое, што адносіны Лукашэнкі і Пуціна сапраўды зараз дастаткова добрыя для таго, каб Пуцін так відавочным чынам Лукашэнку перад псеўдавыбарамі падтрымаў. Але дэманстрацыя для каго? Для беларусаў, для беларускіх чыноўнікаў ці для заходніх краінаў? Ну, сказаў, для Лукашэнкі тут у першую чаргу важна паказаць, канешне, унутры краіны і беларусам-агулам, і чыноўнікам, да і сілавікам у прыватнасці, бо, в прынцыпе, абсолютна такая прагматычна зразумелая пазіцыя усіх тых, хто кажа, што тут няма сэнса выступаць супраць Лукашэнкі, пакуль за яго спіной Пуцін. Калі што Пуцін падтрымае рэсурсамі, войскам, калі што будзе як у Казахстане на пачатку 22 года, просто нават калі што не зрабілі, прыедзе расійскі дэсант, іх пастаўляе, ці навядзе парадак. І зразумела, што гэта такая маніпуляцыйная прапагандысцкая пазіцыя, як і любая прапаганда добрая, гэта пазіцыя рыхтуецца на нейкай сапраўднай глебе, сапраўдных прыкладах. Але так, гэта важна дэманстраваць, што так яно і ёсць, што падтрымка ёсць. Ну, а для Пуціна, у свою чаргу, канешне, важна паказаць, што ў яго ўсе яшчэ ёсць саюзнікі, вось куды ён можа так прыехаць, бо з гэтым у Пуціна складана. І, насамрэч, так, ёсць ось такія, тыя, хто фактычна дапамагае Расіі так падчас вайны, КНДР, Іран, але нават яны так з КНДР цяпер падпісаныя,
папера про такое вайсковае саюзніцтва, але мякка кажучы, ну гэта просто апошняя страна ў свеце ізбой. При этом мы зараз краіны АДКБ, які будзе саміт, яны хоць і з'яўляюцца фармальна саюзнікамі Расіі, але Расія па шырасці нават не спрабуе запрошваць дапамогу краіну АДКБ, хоць фармальна дзеянні украінскіх вайскоўцаў у Курскай вобласці фармальна падпадаюць, бо гэта такі ёсць нападзенне на міжнародна прызнаную тэрыторыю краіны сябра АДКБ. Але як сама Расія там не дапамагала ад той жа Арменіі, так і зараз Расія нават не запытвае, каб там Арменія, там Казахстан ці Беларусь дапамаглі ёй абараняць Курскую вобласць. Яна закупляе вайскову КНДР. Так вось, такой, мякка кажучы, міжнароднай слабасцю важна дэманстраваць, што ўсё ж такі табе саюзнікі ёсць, но в гэтым сэнсе, канечне, міжнародная вага Беларусі і Лукашэнкі, мякка кажучы, невысокая, але, пэўна, ўсё ж такі вышэй за КНДР. Калі не будзе такой дапамогі ў рамках АДКБ, то можа Пуцін спадзяецца, што ў рамках нейкіх пагадненняў, падпісаных у саюзнай дзяржаве, Беларусь мае такія абавязкі падтрымаць Расію, абараняць яе ад умоўнай агрэсіі Кіева на тэрыторыі Курскай вобласці. Так фармальна, да, Беларусь мае такія абавязкі. Так фармальна ўсе краіны, кажу, АДКБ, таксама, пэўна, маюць фармальна такія абавязкі. Вядома, як у любым цяперашнім такім вайсковым саюзе гэтыя абавязкі так, канечне, акуратна прапісаныя, але факт у тым, што прысутнасць гэтых абавязкаў фармальная, яна, як мы бачым, абсалютна нічога не вырашае на зямлі, і гэтаксама не вырашае ў палітыцы. Бок відавочна, што АДКБ ёсць тое, што напісана ў паперах, а ёсць тое, як ім фактычна карыстаюцца. Расія карыстаецца, каб утрымліваць краіны ў сваёй арбіце, Казахстан скарыстаўся, каб атрымаць падтрымку ад краінаў АДКБ у момант складанай напружанай палітычнай абстановкі ўнутры краіны, уласна для таго, што напісана на паперах, АДКБ не выкарыстоўваецца. Таму гэта абсалютна такая фармальная папяровая канструкцыя, якую толькі ўжо цяпер самыя такія упартыя прапагандысты могуць выдаваць за нейкую расійскую альтэрнатыву НАТО, бо гэта абсалютна слабая альтэрнатыва і, па сутнасці, шчыра вайсковым саюзам АДКБ дэ-факта не з'яўляецца, бо ён так не працуе. А ці не выпадковасць таксама тое, што напярэдадні аб'яўлення даты прыезду Владимира Путина ў Менск, Павел Муравейка, гэта начальнік генеральнага штабу Міністэрства абароны, заяўляе пра тое, што самая магутная армія ў свеце расійская, што нашы вайскоўцы інтэграваныя з расійскай арміяй, што нават і ў дакументах, у вучэннях, у абмене вопытам мы ледзьці не адное цэлае. А гэта, канешне ж, выцякае з таго, што беларусы, калі яны інтэграваныя з расійскай арміяй, маюць падтрымаць Расію, пайсці на вайну супраць Украіны. Слухайте, калі б кіраўнік беларускага генштаба лукашэнкаўскага сёння сказаў, што расійская армія лайно, славакі за 3 дні ўзяць не змаглі, а ўвогуле моцныя тут толькі ЗСУ і ЗША, вось гэта было б цікава і навіна сапраўды вартая вялікага бракавання. А тут бачна, што хаўручнік, а што яму здаецца казаць реально? Это нахваливать тых, з кім у саюзе, саюзнічкі, казаць прыемныя словы. Пры гэтым мы бачым, тому що зусім я вайсковы аналітык і не буду вдавацца ў дэталі, але нават мне відавочна бачна, што апошнія гады Беларусь капіруе досвед, як кажучы, не Расіі, а хутчэй Украіны. У тым жа, напрыклад, што тычыцца стварэння тэрытарыяльнай абароны. Так, у нас атрымліваюцца нейкія смешныя маскарадныя войскі ў нейкіх рыбалоўных касцюмах замест сапраўдных нейкіх там тэрабаронцаў украінскіх. Але капіруецца досвед акурат Украіны, не Расіі. І гэта таксама паказальна, што бравурныя словы, такая ўся рыторыка, такая ласачка, у практычнай сферы хутчэй цікавяцца украінскім досведам і тым, як гэта ў Украіне працуе. Нават Лукашенко сабе не дазваляе часамі вось такіх выказванняў, як пра тое, што удар арэшнікам па Дняпры, як кажа спадар Муравейка, гэта жэст добрай волі з боку Расіі. Ці гэта ўжо не занадта для беларускага генерала такія заявы? Я б сказаў, што калі так унутр глядзець, я баюся, што это хутчэй выдае ўзровень таго, як працуе ўвогуле некая там аналітычная служба у беларускіх уладаў, наколькі ўвогуле заявы такіх паблік-спікераў, наколькі яны сінхранізаваныя,
наколькі ёсць нейкі там стратэгічны аналітычны аддзел, які з такім аддзелам працуе і глядзіць, каб кожны казаў ну нешта слушнае адпаведнае в саце і генеральнай лініі. Наколькі я разумею, далёка не так добра і сінхранізавана это працуе. І адпаведна кіраўнік генштаба ну кажа, сходзячы з таго, як вось ягоны розум уяўляе, што варта было б сказаць, што можна прыемнага сказаць свайму саюзніку. Ну вось кажа, як ён уяўляе. Так сапраўды там мовна кіраўнік МЗС такога не кажа, Лукашенко такога не кажа, але зноў-такі тут у ўсіх в прынцыпе і роля розная. Так кіраўнік генштаба ваяка, ён там будзе нахваліваць вайсковыя дзеянні, а дыпламат там будзе дыпламатычна спрабаваць з якімі-небудзь там амбасадамі, якія яшчэ застаюцца, будзе спрабаваць так інтэлігентней размаўляць. Ну так, добры паліцейскі, злы паліцейскі таксама в прынцыпе адпрацаваная стратэгія. Таму я мяркую тут некае спалучэнне вось такой і неасаблівай стратэгічнасці і сістэмнасці дзяржаўных камунікацый, і разам з тым таксама такая роля дрэннага паліцейскага, моцнага ваякі, які тут мусіць жорстка выказвацца. Вадзім, яшчэ адно пытанне датычыць менавіта абмеркавання дактрыны, якую падпісаў Пуцін з Александром Лукашенком. Ці для Александра Лукашенки настолько будзе важным уласна пытанне ужывання ядравай зброі самастойна, незалежна ад загаду Крамля альбо ад дазволу з боку Крамля. Ці ввогуле Пуцін пойдзе на такое? Ну, Лукашенко рытарычна весь час заяўляе, што быццам бы так і ёсць, быццам бы ён сам кантролюе ядерную зброю на тэрыторыі Беларусі. Пры гэтым ну, так кажа, і сумневы, што ўвогуле фізычная ядерная зброя прысутнічае. І сыходзячы, вось, напрыклад, з апошняга расследавання Байпола, дзе яны казалі, што фактычна вынікае, што няма этой ядернай зброі. І таксама сыходзячы, ну, скажем так, не могу цытаваць, але таксама з прыватных размоваў з чыноўнікамі НАТО, які таксама кажуць, што хутчэй нешта там разварочванне так ёсць, але фізычнай прысутнасці, ну, адпаведна, хутчэй няма. Але нават калі ўявіць, што ядерная зброя была ў Беларусі, то ядерная зброя гэта ж не ножик, які ты вось прымаеш, схапіў, можаш кагось спарэзаць. Ядерная зброя гэта ж ну, складаны комплекс. Тое, што фізычна знаходзіцца ручкамі ножкамі каля ракеты, што не можа яе ўзяць і запусціць. І ў гэтым сэнсе ў ядернай зброі то ёсць тое, што называецца ядерны чемоданчык, ёсць сістэма прыняцця рашэнняў і ніякай інфармацыі, што нешта такое ў Расіі было змененае. Туды дадалі Лукашенку з правам асабіста распараджацца ядерным чемоданчыкам Пуціна. Нічого такога і блізка няма. І, в прынцыпе, цяжка ўявіць, што ўвогуле Путін ці нехта іншы зможа так взяць і дазволіць аддаць камусьці кантроль над сваёй ядернай зброі. Гэта ж капец як небяспечна. А калі Лукашенко возьме эти расійскія ядерныя ракеты і заўтра жахне па некай сталіцы краіны НАТО, а краіна НАТО ну туды кажа па Расіі, і пачнецца ядерная вайна, як захоча Лукашенко расійскай ядернай зброі. Ну, это абсолютно нереалістычны сцэнар, і мне здаецца, вось такія заявы Лукашенко, яны реально ну так смешна выглядаюць, просто нейкі блеф. І хутчэй разлічаны на людзей, якія не зусім уяўляюць, як это працуе у тэхнічным сэнсе і тым больш у палітычным сэнсе. Безумоўна, будзем сачыць за гэтымі сустрэчамі. Дзякуй вялікі за экспертызу і за гэтую размову. Дзякуй вам. На прыпынку Курасоўшчына ў Менску ў выніку наезду цягніка смяротна траўмаваны 58-гадовы мужчына. Паводле следчага камітэту, Мянчук ішоў па рэйках. Заўважыўшы цягнік, спрабаваў пазбегчы сутыкнення, але не паспеў. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Святлана Ціханаўская заклікала беларусаў у краіне ўнікаць выбараў і не пратэставаць супраць іх. У інтэрв'ю выданню Reuters дэмакратычная лідарка папрасіла людзей не ахвяраваць сабой у час жорсткіх рэпрэсіяў. Міжнародную ж супольнасць Ціханаўская заклікала не прызнаваць вынікаў гэтак званых выбараў, быць больш смелымі, у прыватнасці ўводзіць больш санкцыяў. Кандыдатам на прэзідэнта Грузіі ад кіроўнай партыі стаўся чэмпіён Расіі па футболе былы спартовец Міхаіл Кавелашвілі. У 1980-е ён гуляў за тбіліскае «Дынама», а цяпер уваходзіць у лік тых паплечнікаў грузінскай мары, якія фармальна вылучыліся ў партыю «Сіла народу». Новае ўтварэнне вядомае рэзкімі антызаходнімі заявамі. Прэзідэнцкія выбары ў Грузіі пройдуць 14 снежня і будуць праводзіцца паводле новай сістэмы праз калегію выбарнікаў, дзе большасць належыць кіроўнай партыі.
Агеньчыкі на галоўнай у краіне навагодняй ялінцы запаляць 10 снежня. Паводле тэлеграм-каналу Менскага гарвыканкаму ялінка на Кастрычніцкай плошчы заззяе о 17 гадзіне. У Гданьску ўручылі беларускую літаратурную прэмію імя Ежы Гідройце за найлепшую кнігу прозы, выдадзеную ў 2023 годзе. Першую прэмію прысудзілі Валянціну Акудовічу за кнігу «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым», якая выйшла ў выдавецтве Логвінаў. Другое месца ў Ганны Янкуты за кнігу «Час пустазелля» выдавецтва Янушкевіч. Трэцюю прэміяй уганаравалі журналіста Змітра Бартосіка за кнігу «Забіць у Палмінзага» з серыі «Бібліятэка свабоды». Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове «Бяспека перадусім». Дзякую, што вы з намі. У аб'яднаным пераходным кабінеце з'явіўся кіраўнік у міграцыйных пытаннях. Ім стане Віталь Малчанаў, новы намеснік прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы кабінету. Кандыдатуру ухваліла кіраўніца кабінету Светлана Ціхановская, як таго і патрабуе працэдура. Віталь Малчанаў будзе адказваць за каардынацыю падтрымання беларусаў, якія мусілі пакінуць краіну з палітычных ды іншых прычынаў. Таксама мае кансультаваць у пытаннях міграцыйнага заканадаўства ў розных краінах і абараняць правы беларусаў за мяжою. Палітык зробіцца і пасярэднікам паміж кабінетам ды міжнароднымі арганізацыямі, што займаюцца міграцыйнымі пытаннямі. На радзінцу Менску Віталю Малчанаву 41 год, да 2020-го займаўся бізнесам. Ён сузаснавальнік беларускага дому ў Таллінне і заснавальнік народнай амбасады ў Эстоніі. З намі на сувязі Віталь Малчанаў, уласна, той самы намеснік прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінету, якога прызначылі не так даўно. Спадар Віталь, вітаю вас. Добрый дзень. Ужо досыць шмат, в прынцыпе, праваабарончых арганізацыяў, рознага кшталту грамадскіх арганізацыяў ёсць у самых розных еўрапейскіх краінах, якія займаюцца легалізацыяй беларусаў. Чаму паўстала неабходнасць у каардынацыі вось гэтых пытанняў і чаму вас прызначылі? Основная задача как раз-таки скаардынаваць гэтай арганізацыі, скаардынаваць усіх беларусаў, якія ідуць на міграцыйным пуці, такіх як вы, як я, як усе розныя, мы усе розныя, бо у нас ужо паступаюць, то есть тут другі дзень на пасадзе, і ўжо паступаюць пытанні ад беларусаў, якія нелегальна находзяцца дзесьці ў Еўропе і хацят, каб легалізавацца. Яшчэ якія-то ёсць пытанні, і заўжды мы дасылаем, то есть асноўная задача гэта дасылаць гэтае пытанне да праваабарончых как раз таки арганізацый. І можа, як это ў праграміраванні нулевая задача, так скажем, гэта дэпартацыя, экстрадыцыя. Гэта дэпартацыя, экстрадыцыя з беларусаў з Еўропы, бо гэта самае балючае пытанне, бо мы ведаем і разумеем, што калі кагосьці дэпартуюць, ды экстрадыруюць у Беларусь, то гэты чалавек будзе сядзець у турме, ён будзе падвержаны катаванню і гэтак далей. То бок, уласна, пасля кейсу Васіля Верамейчыка вось паўстала акурат пытанне аб прызначэнні вось такога каардынатара, як вы ў кабінеце. Яно паўстала раней, гэта пытанне абмяркоўвалася яшчэ, наколькі я помню, на канферэнцыі беларусаў трэцяй, якая была ў Вільні. І там не было прызначэннем, але гаварылі о том, што трэба кагосьці на гэтую пасаду. Думалі, што гэта будзе асобная пасада, але яна ўйшла пад сацыяльную палітыку, бо гэта частка той самай сацыяльнай палітыкі, якая ёсць для нас, для беларусаў замежжа, так скажем. Ну, у выпадку з Васілём Верамейчыкам часу было вельмі мала на тое, каб яго выратаваць, увогуле падключыцца нейкім нашым беларускім праваабарончым арганізацыям, таму што гэта была дэпартацыя, яна вельмі хутка адбылася. Як вы у дадзеным выпадку можаце аператыўна паспрабаваць вырашаць такія пытанні, калі яны здарацца? Ох, это вельмі складанае пытанне, і магу казаць, канешне, што па-першае, не трэба, калі ласка, карыстайцеся ўсімі магчымымі і немагчымымі
шансамі не ездзіць у краіны, якія працуюць з рэжымам. Асабіста, калі вы ветэран палка Каліноўскага ці ваяр з Украіны, бо гэта асабістая група, якую вельмі праследуе рэжым. Гэта адна, я б сказаў, што яны на першым месцы по праследаванню рэжыму і пытаюцца даведацца як можна больш інфармацыі. І рэжым баіцца палка, баіцца беларусаў, якія ваююць на старане Украіны. І заўжды, калі ласка, карыстайцеся офіс, кабінет, запытайцеся у ініцыятыў, калі вы хаце ехаць нават можа быць у Турцыю, я не ведаю, там дазволена вам які пераслед да вас есть. Можа вы для вас вельмі вялікі крымінальны кейс, які ўжо разосланы на многія краіны. Можа вы ў рэд-ноуце з Інтэрпола. Таму, калі ласка, карыстайцеся і не езжайце. Я разумею все. Я разумею, што хочацца паехаць да сяброў кудысьці, дзесьці сустрэцца, но калі гэта небезопасно для вашага жыцця, будзем гаварыць адкрыта, то, калі ласка, не ездзьце, аставайцесь у Еўропе, аставайцесь у безопаснай краіне. Нават Грузія не выдае пакуль беларусаў, але мы не лічым яе на 100% безопаснай, бо там зараз свае палітычныя нейкія рэчы происходзяць, але ёсць шмат краін, которые добра адносяцца да беларусаў і не выдаюць іх рэжым, калі гэта не Еўропа. Што датычыць пытанняў легалізацыі, на ваш погляд, спадар Віталій, якая самая праблемная для беларусаў краіна сёння? Тут Грузія, бо там шмат беларусаў, і там вельмі дрэнна вырашана пытанне з легалізацыяй. Еўразвяз, Еўрасаюз больш-менш мы вырашаем гэтыя праблемы. Безумоўна, кожны кейс рассматриваецца ў індывідуальным парадку, не з нашага боку, а з боку улад краіны, у якой падаецца. Але гэта дакументы, да, пашпарты, каб людзі легальна знаходзіліся ў краіне і маглі путешествовать, калі гэта travel document для якой-то групы людзей. Вельмі шмат праблемаў у беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, бо там менавіта нашых суграмадзянаў разглядаюць як суагрэсараў у вайне супраць нашай суседкі. Вось тут пытанне, бо там ёсць таксама працаўнік кабінету Геннадзь Манько, і не так даўно была прэсавая канферэнцыя і вялізны форум астроўскіх, дзе абмяркоўвалі пытанне легалізацыі беларусаў. І вось Ігор Кізім, напрыклад, казаў, што ніхто, апрача беларусаў, не можа вырашыць гэтае пытанне. Ці вы будзеце таксама гэтымі кейсамі займацца? Глядзіце, мы з Геннадзем Манько у вельмі добрым кантакце, і мы займаемся гэтым пытаннем заўжды. Але Ігор Кізім насамрэч праў. У кожнай краіне толькі ад беларусаў завісіць іх легалізацыя. Бо калі ко мне прыходзіць, напрыклад, краіна, которая гаворыць, што у нас нам не выдаюць пашпарты замежніка, а мы глядзім, што ў гэтай краіны няма пашпартоў замежніка. То есть няма, у них трэба ісці ў парламент. Трэба дамаўляцца ў парламенце. Гэта ўжо другая ступень, гэта мы ўжо туда не ўходзім. І па-першае, хто самы першы можа пайці да парламента, гэта пісьма ад дыяспары беларусаў. Гэта пісьма ад беларусаў, якія гавораць о сваёй праблеме, якія гавораць аб тым, што вось такая праблема есть. Пасля гэтага парламент пачынае разглядаць, ці гэта ёсць праблема, ці няма праблемы. Ёсць спецыяльныя групы, ёсць 23-24 групы падтрымкі дэмакратычнай Беларусі ў розных парламентах. Яны працуюць, напрыклад, Латвіі, дзе можна было не вывозіць машыны беларусам уцекачам і атрымаць нумар на аўтамабіль латышскі без растаможкі, без сертыфікацыі і так далей. І гэта таксама мы працавалі з групай. Таму, конечно, беларусы, па-першае, і гэта дыяспора прыйшла і сказала, нам трэба так. І мы працавалі сумесна з дыяспорай. І, безумоўна, дыяспора Латвіі вялікі удзел у гэтым прыняла. Гэта не толькі быў офіс ці кабінет ці яшчэ хтосьці. Але дэпутаты, яны чуюць тых, хто жыве ў сваёй краіне, а больш, чым тых, хто... Таму што гэта патэнцыйныя избирателі. Таму мы не можем прыйсці, напрыклад, в какую-то краіну, сказаць, зрабіце, калі ласка, закон, каб у беларусаў былі пашпарты замежніка. Такого так не працуе.
Таму беларусы, па-першае, конечно, патрэбна рабіць усё. Гэта першы запад патрэбен быць ад беларусаў, якія жывуць у Украіне. Безумоўна, по украінскаму пытанню мы працуем, гэта цяжка, да, бо мы краіна-агрэсар, гэта так і ёсць, і аб гэтым мы з беларуса замежжа забываемся заўжды, але краіны помняць, і таму у нас і з візавымі пытаннямі вялікія, ну, вы ведаеце, што з Беларусі вельмі цяжка атрымаць візу зараз і гэтак далей, таму што, да, Беларусь прымае удзел у вайне супраць Украіны на старане Расіі. Тым не менш, будзем спадзявацца, што гэтыя праблемы паступова будуць развязвацца, у тым ліку, дзякуючы і намаганням аб'яднанага пераходнага кабінета. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. І ў працяг тэмы, якую мы абмеркавалі з Віталём Малчанавым, адзін з беларусаў, які ўжо больш за 10 гадоў не можа вярнуцца ў нашу краіну, днямі завочна асуджаны. Олег Каўрыгін, заснавальнік і кансультант клінік «Новы зрок». Прадпрымальніка павёў Белсату пра негатыўны досвед звароту ў Интерпол. Давайте послухаем. Я лишен полностью доступа к этому процессу. Процесс был закрытый, проведен без моего участия. Мне было отказано полностью в любой правовой помощи. То есть я обращался... Я, естественно, знал, что после того, как меня задержали по запросу Интерпола, я с февраля этого месяца знал, что против меня ведется уголовное преследование. И знал, что идет суд. Но доступа к материалам суда, к возможности представить свои интересы я не имел абсолютно никакой. На мои запросы о том, чтобы меня каким-то образом допустили к судебному рассмотрению, мне было отказано. То есть я делал запрос в Интерпол, раз он был инициатором этого преследования, то в белорусский Интерпол я послал запрос, из которого я получил официальный ответ. У меня есть письмо из белорусского Интерпола, полученного на мой электронный адрес. Оно существует в наличии, то есть я могу подтвердить свои слова о том, что они не уполномочены предоставлять никакую информацию относительно процесса. Я сделал запрос в Лион, в Международный центр Интерпола с просьбой повлиять на белорусский Интерпол и предоставить мне какой-то доступ к информации о том, кто меня собирается судить, на каком основании меня собираются судить, потому что статей было очень много, и они очень политические статьи, то есть включают там призывы к санкциям, что является политической статьей, экстремизм, повторная тоже политическая статья, разжигание межнациональной розни, там очень много политических статей. Экономика шла каким-то таким прицепом, то есть небольшим. Причем я даже не понимаю, каким образом удалось им там меня привязать к этому, ко всему, даже формально. И, Интерпол, у меня тоже есть официальное письмо из Лиона, ответил мне удивительным образом. Он написал, а они не могут скрывать информацию, потому что международная, организация, она осуществляет международное уголовное преследование, это является состязательным процессом, в котором представляются интересы и защиты, и органа, который преследует его. Они написали мне, что белорусский Интерпол просит не информировать меня о том, что против меня ведется какие-то действия, включая даже то, что я размещен в системе поиска Интерпол. Для них это было таким же удивлением, как и для вас. То есть это абсолютный абсурд, да. То есть мы видим на моем примере, что власти Белоруссии, которые сейчас находятся на своих местах, дали возможность правоохранительным органам использовать инструменты, которые являются по-настоящему нужными, да, то есть поиск реальных преступников, в качестве преследования своих личных политических целей и иных целей для того, чтобы преследовать людей, которые высказывают открыто свою точку зрения, инакомыслящие. На гэтым мы ставім кропку ў нашай праграме. Глядзіце нас у будні пасля выдання «Аб'ектыву». Зычу спадарству добрага вечара. Да хуткай сустрэчы ў эфірах.